Думкі і пачуцці, якія жылі ў іх, ніколі не пераўзыходзілі думкі і пачуцці жывёлы. У 1856 у час працы ў даліне Неандэрталю ў Германіі каменяломы знайшлі незвычайныя акамянеласці. Парэшткі пераходзілі з рук у рукі, пакуль іх не ідэнтыфікавалі, як чарапныя і сцегнавыя косці нейкага старажытнага чалавека, але не зусім такога, як мы. Хутка стала зразумела, што гэта косці вымерлага віду чалавека, першага вядомага навуцы – Homo neanderthalensis, або проста неандэртальца. Незадоўга да адкрыцця многія лічылі, што нашаму свету ўсяго 6000 гадоў. Аднак, у сярэдзіне 19 стагоддзя прыродазнаўцы ўжо нашмат лепш ставіліся да геалагічнай храналогіі і тэорыі эвалюцыі. І ідэю, што парэшткі маглі належыць іншаму чалавечаму віду, урэшце здолелі прыняць. Але памылковыя ўяўленні працягвалі існаваць, і на неандэртальцаў пасыпаліся паклёпы. Іх апісвалі як недарэчных дурняў, што вымерлі праз сваю непаўнавартаснасць у параўнанні з сучаснымі людзьмі, або Homo sapiens. На адной папулярнай ілюстрацыі было паказана, што неандэртальцы не толькі былі валасатыя і насілі дубіны, а быццам яны горбіліся і мелі малпавыя ступні з растапыранымі пальцамі. Хаця археалагічныя раскопкі гэтага не пацвярджалі. Аднак на працягу наступнага стагоддзя археолагі адкрылі іншыя віды гамінідаў, а таксама больш за 300 парэшткаў неандэртальцаў. У параўнанні з сучаснымі людзьмі неандэртальцы мелі большыя і глыбей пасаджаныя вочы. Неандэртальцы былі ніжэйшыя, больш мускулістыя, ім было трэба больш калорый, іх цела было буйнейшае, уключаючы мазгі і сэрца. Больш за 350 000 гадоў яны жылі па ўсёй Еўропе і Заходняй Азіі. І як мінімум апошнія 10 000 гадоў яны перасякаліся з Homo sapiens. І археалагічныя знаходкі сведчаць, што неандэртальцы вялі нашмат больш складанае жыццё, чым меркавалася спачатку. У сярэдзіне 20-го стагоддзя ў пячоры на поўначы Ірана навукоўцы знайшлі парэшткі неандэртальца без правай рукі і з пашкоджанай нагой. Таксама ён быў часткова сляпы і глухі. Але ён пражыў доўга пасля гэтых траўмаў. Значыць, навакольныя маглі падтрымліваць яго і дапамагаць яму штодня. Іншы шкілет з французскай пячоры належыў нават больш старому неандэртальцу, які, відаць, ледзь мог хадзіць і страціў так шмат зубоў, што, магчыма, для яго трэба было перамолваць ежу. На абодвух месцах раскопак выявілі сляды пахаванняў. Гэта кажа пра тое, што неандэртальцы не абмяжоўваліся неадкладным клопатам аб выжыванні. Яны думалі пра сваіх хворых і памерлых. Аналіз зубоў паказаў, што неандэртальцы маглі выкарыстоўваць расліны з супрацьзапаленчымі і антыбіятычнымі ўласцівасцямі. Пэўны час даследчыкі лічылі, што неандэртальцы палявалі на буйную дзічыну з дапамогай грубай сілы і няхітрых засад. Але трэшчыны на трусіных костках, прылады са слядамі пёраў і лускі гавораць. Неандэртальцы мелі навыкі лоўлі дробнай дзічыны. Магчыма, нават з выкарыстаннем пастак і кідальных снарадаў. Насамрэч нам вядома, што яны выраблялі шматлікія прылады і карысталіся імі. Часам склейвалі іх з дапамогай нагрэтай бярозавай кары. Яшчэ яны апальвалі палкі для капання на агні і выраблялі ўзмоцненыя трохслаёвыя вяроўкі з валокнаў кары. Іншыя адкрыцці ставілі пытанне, ці маглі неандэртальцы думаць абстрактна, выходзячы за рамкі прыкладной карысці, сферы мастацтва або мовы, што так доўга лічылася адметнасцю Homo sapiens. Возьмем, напрыклад, упрыгожанні. Ёсць сведчанні, што неандэртальцы выбіралі асобныя пёры з птушыных крылаў. Яшчэ размалёвалі ракавіны і абмотвалі арліныя кіпцюры іншымі жывёльнымі тканкамі. Таксама яны, выглядае, зрабілі меткі на костцы вялізнага лася.
і стварылі 3 наскальныя малюнкі ў Іспаніі. Калі ацэнка даўнасці ў 65 тысяч гадоў праўдзівая. А зламаныя, перастаўленыя і апаленыя сталагміты глыбока ў французскай пячоры прымусілі навукоўцаў задумацца, ці мелі гэтыя загадкавыя канструкцыі духоўнае або цырыманіяльнае значэнне для неандэртальцаў. Відавочна, яны адрозніваліся ад нас не так моцна, як спачатку лічылася. А пасля таго, як у 2010 годзе атрымалася расшыфраваць першы поўны геном неандэртальца, стала зразумела, што нашы віды змешваліся. Геном усіх сучасных людзей змяшчае частку ДНК неандэртальцаў, каля 4%. Гэта вынік сотняў скрыжаванняў. Дык што здарылася з неандэртальцамі? Былі розныя тэорыі. Ад неўтаймаванага канібалізму да хвароб, змены клімату і агрэсіўнасці Homo sapiens. Але вось яшчэ адна думка. Паколькі неандэртальцы жылі невялікімі групамі, яны скрыжоўваліся з буйнейшымі папуляцыямі Homo sapiens і паступова асіміляваліся. У цэлым, агульнае меркаванне ў адлюстраванні эвалюцыі чалавека пачало перамяшчацца ад дрэвападобнай структуры да пераплеценых патокаў, у якіх розныя віды гамінідаў то раздзяляюцца, то зноў зліваюцца. Мы працягваем вывучаць нашых эвалюцыйных родзічаў і з кожным адкрыццём усё больш разумеем, наколькі шмат у нас агульнага. Калі вам падабаюцца гэтыя відэа, аформіце платную падпіску на нашым сайце Гаварун Бай. Новыя відэа выходзяць толькі дзякуючы вашым падпіскам. Агучана студыяй Гаварун. Шчыра дзякуем Мацею Маланцыяліне-Ваяйковым, Лявону С., сям'і Анфімавых, Яўгену Бараноўскаму, Ігару Тарасу, Вячаславічу, Сяргею Адзянцу, Вітушцы і Ірыне, Іллі Мірончыку і ўсім фундатарам за падтрымку.